і гэта не павінна адбывацца нідзе ніколі. Это правильно поддержать людей, поддержать французов, которые находятся в Беларуси в этот день. Мы зараз ускладзім кветкі таксама да помніку ахвяраў тэрактаў у мінскім метро, таму што тэрарызм гэта інтэрнацыянальнае зло. Наша задача зрабіць усё магчымае, каб гэтага не было і на нашай беларускай зямлі. Мы спачуваем французскому народу, дня всех прихильников перемен в Беларуси, дня наших активистов, наших организаций. Это, конечно, выклики погроза не только тем, кто сегодня живет в Франции, но и у Беларуси.